Гаспадарчыя клопаты. Рады быў бы распавесці пану да ўзыходу сонца якія байкі або даўнія гісторыі, калі б на душы было спакайней. Не мінулая, а прышласць кранае мне сэрца. Толькі гэтым думкі і занятыя. І цяжка гаварыць пра нешта іншае. Мусіць, чакаеш нейкае бяды, калі так маркоцішся, сказаў дзядзька. Ужо сакавік, блізка вясна, гэтая пара года ў нашым краі не ўсіх цешыць. Сяму таму і ўначы спачыну не дае. Увесну ні адзін гаспадар дбае, каб падчас сяўбы было чым сеяць. Пэўна, і твае клопаты пра гэта. У нас адна бяда не ходзіць, няшчасці з розных бакоў нападаюць на чалавека. Так што ўсё з рук валіцца і няма надзеі калі-небудзь адпачыць пасля цяжкай працы. Мой сын, жывучы цэлую зіму ў горадзе, зарабіў 10 срэбных рублёў. За гэтыя грошы я цяпер у Полацку купіў насенне. Дзякуй Богу, маю што пасеяць. Але хто будзе араць ніву? Хто пойдзе на паншчыну? В сям'і толькі 3 мужчыны могуць працаваць. Аднак я сам мушу кожны год выжыльвацца, бо сыноў маіх пасылаюць недзе далёка зарабляць грошы, ад якіх хата не мае аніякага прыбытку. Не ведаю, ці змагу сёлета сам працаваць, бо здароўе дрэннае і сіла слабее, а наняць парабка не маю грошай. Не ведаю, адкуль гэтая хцівасць завялася ў нашым краі, сказаў дзядзька. Паны хочуць мець усе выгоды, а на гэта грошай ніколі не хопіць. Я заўсёды паўтараю ўсім: зямля, толькі адна зямля задаволіць усе патрэбы. На яе павінны звяртаць мы ўсю нашу ўвагу, яе павінны старацца палепшыць. Жылі б, як нашы добрыя гаспадары. Заборы і з поля маюць невычэрпны скарб, жывуць добра і людзям дапамагаюць. Даўней не было звычаю пасылаць людзей у далёкія краі зарабляць грошы, бо кожны пан меў дукаты ў скарбонцы. І ў сялян было шмат талераў, плацілі падаткі, мелі ўсяго досыць і жылі спакойна. Так і наш стары пан паўтараў часта, каралеўства яму нябеснае, уся воласць яго забыць не можа. Ведаў ён пра кожнага гаспадара ў сваім маёнтку, як хто працуе, як хто рупіцца пра зямлю. Дбаў пра сваіх сялян, заўсёды думаў, як палепшыць ім жыццё. Тады кожны меў увесну столькі насення, колькі яму трэба. У гэты момант пачалі брахаць сабакі на панадворку, і нехта моцна пастукаў у браму. Дзядзька адразу паслаў парабка адчыніць.